Мы, белорусские добраахвотники, ваяры полка імя Кастуся Каліновскага, жадаем выказаць свае словы падтрымкі тэлеканалу Белсат і ягонаму калектыву. Кому война, а кому мать родна. Белсат, як буйная медыа, з'яўляецца адным з ключавых чыннікаў на шляху да вызвалення Беларусі ад дыктатуры Лукашенка і расійскага ўплыву. Пакуль адны гінуць на фронте, іншыя набіваюць не проста палітычныя дывідэнты, а яшчэ і асабістую кішэню. Белорусские доброохотники в Украине. Закликаем Светлану Тихановскую уступить в свои законные обовязки и складывать присягу президента Республики Беларусь. Ад некаторых заяваў украінскага істэблішмента проста валасы дыбам становятся. Мудрая Москва никогда так не думает. Ці можа такая дыпламатыя угробіць не толькі супрацу ва ўсходняй Европе, але яшчэ і саму Украіну? Господин Путин, он же мудрый политик, он мудрый руководитель. Ми чекаємо промоги загаду нового президента для легального вертання на родину і складання присяги білоруському народу.